Штогод адно сацыялагічнае даследаванне выпытвае беларусаў, якое пачуццё іх выклікае наступны год. І ўжо 7 гадоў ўсё менш людзей называе такое пачуццё як надзея. І найбольш безнадзейнасць адчуваецца там, дзе ўсё настолькі дрэнна, што людзі адтуль з'язджаюць. Калі адкінуць мінскія абласныя цэнтры, за апошнія 20 гадоў рэгіёны згубілі больш за 1 мільён чалавек. Людзі едуць не толькі ў сталіцу, але і ў рэгіянальныя цэнтры. Чэмпіёнамі тут з'яўляюцца Гомель, Брэст і Гродна, дзе насельніцтва за апошнія 10 гадоў вырасла ад 10 да амаль 20%. З малымі гарадамі і вёскамі ўсё ж сумна. Сельскае насельніцтва не проста радыкальна змяншаецца, яно яшчэ і хутка старэе. Уже сёння ў вёсцы на 100 працаздольных прыпадае 64 пенсіянеры. І наўрад ці сітуацыя зменіцца да лепшага. Нагул менавіта вёскі і малыя гарады да 50 тысяч чалавек і з'яўляюцца галоўным болем. У іх жыве каля 40% беларусаў. І найбольш праблемаў менавіта там. Усе ведаюць, што заробкі ў сталіцы вышэй, і так хіба ў большасці краін свету. Але праблема ў тым, што ў Беларусі нагла нічога не развіваецца апроч Мінску і яшчэ дзясятку буйнейшых гарадоў. Роля сталіцы ў эканоміцы ўвесь час расце. Вось адна не самая простая графіка, але якая тлумачыць, колькі грашэй маюць беларусы. Мы падзялілі грамадства на 4 катэгорыі. Першыя, хто мае штомесяц да 200 рублёў, другія, што зарабляюць ад 200 до 400, трэція ад 400 до 600 і чацвертая ад 600. І вось гэты падзел выглядае зусім інакш у Мінску, чым ва ўсёй Беларусі. І ўсім добра вядома, што Мінск, абласныя цэнтры і заможныя гарады як Салігорск цягнуць сярэдні паказчык крыху вверх. То бок паўсюль за гэтым дзесяткам гарадоў адбываецца поўны гамон. Паводле Белстата шансы трапіць у абсалютную беднасць, то бок мець у сярэднім менш за 90 баксаў на аднаго чалавека, па-за Мінскам у некалькі разоў вышэй, чым у сталіцы. І пакуль не зменяцца падыходы да кіравання рэгіянальнымі цэнтрамі, Мінск і надалей будзе дамінаваць у краіне. Не толькі эканамічна, але і ў сацыяльным плане. У сталіцы на 40% больш дактароў, чым у астатнім па краіне, і знаходзіцца палова ўсіх універсітэтаў. Не дзіва, што без здаровага насельніцтва, адукаванай моладзі і прафесійных кіраўнікоў беларускія рэгіёны дэградуюць. І гледзячы на ўсе гэтыя праблемы, самае дрэннае, што няма ніякіх элітаў альбо праграмаў, каб дапамагчы рэгіёнаў. Мясцовыя чыноўнікі раз-пораз трапляюць у карупцыйныя замесы, а іх прафесійнасць усё ж выклікае пэўныя пытанні. З праграмамі нагул беда. Пару гадоў таму беларускія ўлады разам з заходнімі экспертамі распрацоўвалі абласныя праграмы развіцця. І мала таго, што яны выглядалі слаба, дык яны і засталіся проста на паперы. Імі нагул ніхто не карыстаецца. Цяпер жа спрацоўваюцца праграмы развіцця на раённым узроўні. Але не дзіва, што яны стануць чарговымі паперамі, якія апынуцца ў сметніцы.